Амаль 3000 кілограмаў дзікарослых канапель знайшлі і знішылі праваахоўнікі Магілёўскай вобласці толькі за адзін дзень. Так, у Бабруйскім раёне знішана 2 тонны канапель, у Крышаве 580 кілограмаў, у Краснапольскім раёне 280 кілограмаў. З пачатку лета на Краснапольшчыне выявлена 27 фактаў незаконных пасеў наркаўтрымліваючых раслін. У 5 выпадках на прысядзібных участках грамадзян. Нагадаем, вырошчваць мак і каноплі на тэрыторыі Беларусі забаронена. Сёлета ў вобласці наркакантралёры выявілі больш за 800 фактаў незаконных пасеў наркаўтрымліваючых раслін. Знішана больш за 10 тонн наркасыравіны. 300 чалавек прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці за пасеў ці вырошчванне забароненых раслін. А гэта ўдвая больш, чым летась.